Аркадь Куляшоў. Балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытнёвай сцяжынцы, 4 пад канвоем з дому. 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі у падвал халодны гоняць цётку, сястру мінае. А мінай гэта бацька іх родны, бацька родны мсціўцы народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай, па ўсіх былых сельсаветах клеюць новы загад суровы, са слупоў са сцены каніцу, пагражаюць мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеці. А не з'явяцца, расстрэляны будуць заўтра заложнікі. Дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Мінае. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі сонца і неба? А ці скора нас вызваліць, татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам, дзяцятка, волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровым. Не павінен ведаць нічога, толькі меншы сын, 3гадовы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Мінае. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому, у астрожнай, трывожнай цішы. Сняцца краты меншаму сыну, тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка, забыў нас? Пакінуў? Спі, сынок, суцяшае жанчына, спі. Не твая гэта справа, спі. Наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонцу зыходзіць, заспявалі жаўранкі ў поле. Іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рады сонцу і воле, іх салдат да сцяны прыстаўляе, цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае сына Мінае. Стрэл, упаў хлапчук 3гадовы. Стрэл і зноў пісталет узнімае. На сцяне заложнікаў цэні. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем станьце усе бацькі на калені.